Пра асцярожнасць абыходжання з агнём нагадваюць супрацоўнікі МНС. З надыходам вясны ратавальнікі найперш даюць парады жыхарам прыватнага сектара і ўладальнікам загарадных сядзіб. Развядзенне вогнішчаў можа прывесці да непрыемных наступстваў. Спальваць смецце і мінулагодняе лісце неабходна вельмі акуратна. Сухое надвор'е ў сакавіку і вецер небяспечныя для экасістэмы цэлых населеных пунктаў. Падчас навядзення парадку на участку варта ўлічваць гэтыя акалічнасці. У Мінскай вобласці за гэты год ужо зафіксавана амаль 200 прыродных і больш як 500 бытавых пажараў. Ни в коем случае сухую траву не сжигаем. Мусор на своем приусадебном участке, вот так, как вы делаете, можно сжигать, соблюдая правила. Вы все правильно сделали, вы оградили вот место сжигания от горючих материалов. Первичное средство пожаротушения есть у вас? Да, вот вода, вилы. У меня всегда вот эта бочка заготовлена. Я всегда полю вот здесь. Воду беру, вилы. Ну, что такое, землю насыпаю в ведро и стою возле бочки. Потихоньку полю, часу времени не хватает. Потому что близкого строения, кусты, сад, а вдруг трава пойдет гореть. Уяўляюць небяспеку для домаўладанняў і магчымыя сезонныя падтапленні. МНС праводзіць прафілактыку жыхарамі, комплекснае вучэнне для падрыхтоўкі да надзвычайных сітуацый.